Мы, бойцы полка Кастуся Каліновскага, ушановуем памяць невінна расстраляных прадстаўнікоў беларускай інтэлігенцыі. У 1937 годзе, у ноч з 29 по 30 кастрычніка, Карнікін-Кус у сваіх засценках здзейснілі масавае забойства. Гэта злачынства здарылася ў самым цэнтры Менска. Міхась Чарот, Алесь Дудар, Міхась Зарэцкі, Платон Галавач, Тодар Кляшторны, Юрка Лявонный, Валерый Маракаў, Маясей Кульбак, Василь Сташевский, Янка Нёманский, Зяма Пивоваров, Василь Коваль, Макар Шалай, Аран Юдельсон, Ананий Дьяков, Иван Живуцкий, Наум Замалин, Иван Карпенко, Елизар Мазель, Степан Маргелов, Павел Мухин, Рыгор Протасеня, Пантелей Сердюк, Иосиф Караневский і іншыя. Усе гэтыя людзі былі рэабілітаваны ў 1988 годзе. Мы памятаем сваю гісторыю. Мы памятаем кожнага невінна закатаванага. Кожны будзе адпомшчаны. Жыве Беларусь!